Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакою добра сябры, гэта другая серыя «Зоопарку ў галаве» нашых великапостных рэкалекцыяў, дзе мы з вами разглядаем вельмі канкрэтна і вельмі дэтальна розныя грахі розных духаў зла, якія нам сустракаюцца ў жыцці. І сённяшні вось гэты грэх, ён даволі паўсюдны, а нават у некаторых людзей грэх, само слова грэх, вельмі часта асацыюецца з запаведзю, звязанай з сённяшнім духам зла. І настолькі это важна для некаторых, настолькі далікатна, што як бы іншых граху не існавала. Дзякуй Богу, гэты падыход змяняецца. Дзякуй Богу, людзі узгадваюць, што апрача гэтага граху ёсць яшчэ іншых 9 запаведзяў, але ён важны тым, што, па-першае, заўсёды дакранаецца чагосьці істотнага, фундаментальнага ў нас, а па-другое, таму што ён любіць вельмі такія месцы. Я зараз знайшоў самае схаванае месца ў кляштары, амаль што на дадзены момант, да? Любіць такія ўкрытыя месцы, самотныя месцы. Любіць, калі мы на самоце. Найлепей, каб мы былі трошкі змучаныя, найлепей, каб мы былі трошкі чымсьці там захоплены. Ось. І найлепей, каб мы хацелі разняволіцца неяк, так далей. Гэты грэх нараджаецца, як казалі айцы касцёла, як казаў Ніл Сінайскі, яго маці з'яўляецца гастрамаргія, вось это наше абжорства, а называецца гэты грэх па латыні люксурія. Вельмі любіў гэтую назву святы Еранім, хаця гэты грэх мае розныя цікавыя назвы. Вось люксурія хіба адно з такіх найбольш папулярных, ад слова люксус, лацінскае збытак. Калі шмат усяго, нараджаецца люксурія. Люксурія гэта па-наску распуста. Распуста, нячыстасць называем часта. Часта называюць так чужалоства. Ну, калі чужалоствам зразумела ўсё, да, то чужое ложа, значит, чужы ложак. Калі з нячыстасцю таксама канатацыя зразумела, нешта нячыстае, нас адразу першае, што прыходзіць у галаву, бруднае. Хаця насамрэч нячыстае, гэта значыць штосьці з дамешкай, штосьці не такое, якое было прыдумана. В сэнсе золата, што не бывае бруднае, но бывае нячыстае. Штосьці можа быць не да канца чыстае, в сэнсе там яшчэ штосьці ёсць нейкі дадатковы дамешак. А распуста мае цікавую этымалогію, таму што калісьці ў 15-16 стагоддзях распустай называлі плату за развод. То бок, калі трэба нейкай інстанцыі заплаціць за свой развод, каб лічыцца вольным чалавекам, это называлі гэтую плату распустай, таму што распуска развязывала чалавека, рабіла чалавека вольным. І распушнікамі называлі праз аналогію, это слово моцна выйшло ў наш абіход, тых людзей, якія давалі сабе вольніцу, якія хацелі вызваліцца з усіх нормаў магчымых. Чаму гэты грэх так востра ўспрымаецца? Чаму гэты грэх даволі такі, як сказаць, чаму здаецца, што нам робіць акцэнт? Чаму здаецца, што гэты грэх такі вось вельмі, можа, пераакцэнтаваны нават? А то з двух прычынаў. Першая прычына гэта такая вось наша ўсё-такі пурытанскае выхаванне, я б сказаў бы, у стасунку да таго, што усе гэтыя справы, звязаныя з нашым целам, звязаныя з нашай сексуальнасцю, яны патрабуюць далікатнасці і патрабуюць адначасова нейкай глыбіні распазнання. Не заўсёды атрымлівалася у людзей знайсці тых, хто раскрые з Божай перспектывы вось гэтую тэму, гэтую сферу чалавечую. І гэта вязалася з тым, што людзі саромеюцца свайго цела, саромеюцца ўсіх справ з ім звязаных, што не ёсць добро, таму што цела гэта дар Божы, і нават скажу больш, для кагосьці это можа быць абсалютна адкрыўча, можа нават это загучыць. Наша сексуальнасць таксама дар Божы. І вось тут мы кранаемся другой прычыны, чаму гэты грэх настолькі далікатны, можа быць балючы, таму што Бог
першы крытэрый, які даў чалавеку, это тое, што стварыў яго мужчынам і жанчынай. Не кажа Біблія то, што Бог стварыў кагосьці, там, не ведаю, аднаго электрыкам, а другого пекарам. Не кажа Біблія про то, што Бог стварыў аднаго блондынам, а другого брунетам альбо рудым. Кажа Біблія про тое, што Бог перш за ўсё стварыў нас мужчынам і жанчынай. То бок гэта той спосаб, якім мы ўспрымаем свет. Это той спосаб, якім мы ўспрымаем сябе. Это той спосаб, якім мы ўспрымаем аднаго. І першыя словы, якія Адам гаворыць у Святым Пісанні, убачыўшы Еву, вось тая, которая на мяне падобная, адна ж слова не падобная, вось плоть ад плоці маёй. Вось косць ад косці маёй. Яна будзе называцца жанчынай, таму што ён мужчына. Это вельмі цікава, у нашым перакладзе не перадаецца, таму што у версіі габрэйскай мужчына Іш, жанчына Іша. Як бы корень той самы, але гэта два розныя словы ўзаемадапаўняюцца. Вір і віргу па латыні, і я праверыў спецыяльна, як наш Скарына гэта у Бібліі ператлумачыў, і там вельмі класна. Ты будзеш называцца мужатая, ібо ад мужа взятая есть. Муж і мужатая у нас, не было мужчыны і жанчыны. Ось у версіі Скарыны муж і мужатая. Значит, адзін корень чалавечы, але у нас два спосабы перажывання гэтага чалавецтва. І вельмі класна тое, што это захапляе. Это прывабліва, это на ўзроўні нават, скажем, знешнім здзіўляе. Вось калі мы ўжо знаходзімся пры Адаме і Еве, у чым была праблема граху першароднага? У чым была праблема вось спосабу перакруціць то, што Божае? Нават у іх сексуальнасці, у іх цялеснасці, у тым, што яны калісьці бачылі сябе да глыбіні, будучы ў ласцы Божай. Успрымалі сябе як людзей, успрымалі сябе як асобу. З момантам грэхападзення з'яўляецца дзве рэчы. Першае, яны сябе бачаць толькі цялесна, бачаць толькі цела. То бок яны для сябе сталі раптам чужымі людзьмі. Ведаеце, ёсць вялікая розніца паміж тым, як мужчына глядзіць на сваю жонку прыгожую, з которой 30 год жыве, як мужчына глядзіць на дзяўчыну незнаёмую дзе-небудзь там у трамваі. Ёсць вялікая розніца, таму што сваю жонку ён ведае, а той дзяўчыну не ведае. І пачынаецца што? Пачынаецца дадумыванне. Вось тое, што люксурыя любіць найчасцей пускаць нам пыл у вочы. Ствараць нам такі віртуальны свет. Ты ведаеце, як ёсць вось гэтыя VR-акуляры, такія спецыяльныя акуляры для віртуальных светаў, для гульняў, людзі апранаюць і на сваім свеце знаходзяцца. Нешта падобнае з намі робіць люксурія. Яна нам стварае вось гэты віртуальны свет, дзе нібыта ёсць любоў, нібыта ёсць каханне, нібыта ёсць жарасць, а там ва ўсім падмешаны трошкі эгаізм. Не трошкі, а заменены. Насамрэч, то, што называецца каханнем, там чысты эгаізм. Таму што чалавек хоча выкарыстаць другого чалавека, звёўшы яго выключна да катэгорыі цялеснасці, да катэгорыі цела. Такім чынам, гэта вялікі падман, які гэты грэх робіць з людзьмі. І самае такое паганае ў гэтым всім, то, што напрыканцы Адам і Ева, яны разбягаюцца, яны хаваюцца. Вот это сорам разрывае іх блізкасць. І парадаксальна, люксурія, калі уваходзіць, разрывае адносіны. Таму што чалавек праз гэты эгоізм, ён канцэнтруецца на сабе самім. І самае галоўнае, гэта я, і ў пэўным моменце другі чалавек зводзіцца толькі да магчымасці наталіць маё прагненне, на нейкую патрэбу заспакоіць маю. Я ўжо перастаю та чалавека другого спрымаць у якасці чалавека, у якасці персоны, успрымаю у якасці аб'екта. Адбываецца то, што модным словом называецца аб'ектывізацыя, а чалавек становіцца аб'ектам. Вось гэта першая рэч. А другая справа такая, што это грэх робіць з чалавекам, які пабожны, чалавекам, які веруючы. Ёсць вельмі класны аповед у Бібліі. Я его люблю, таму што ён такі практычны, практычныя заняткі. Пра Даніэля, у кнізе Даніэля і Сюзанну, якую хацелі прымусіць шантажом да таго, каб яна зграшыла двух суддзяў, старэйшых, ужо старэйшым узростам. І Даніэль, калі іх выкрывае іх падман супраць Сюзанны, ён іх асобна кожна праслухаў
Яны не сходзіліся ў тым, што апавядалі, гэта было абсолютно розныя дэталі ў іх, не дамовіліся, не паспелі. І Даніэль кажа такую рэч аднаму з іх: «Вось стаіць ужо анёл пана з мячом, каб цябе рассекчы на палову». Это, здаецца, такая прыгожая такая метафора, як бы ўсходняя, такое прыгожае, як бы такое моцнае, не рытарычнае, ну, як бы такое просто паэтычнае выказванне. Не. Тое, што адбываецца з чалавекам, калі ён доўга з люксурыяй сябруе, калі эта люксурыя нашу жыццё залазіць. Яна нас распалавінівае. З аднога боку, нібыта во мне чыстыя прагненні. Я хачу глядзець чыстымі вачамі на тых людзей, якіх мне Бог даў, там, на тую дзяўчыну, на таго хлопца, на моих сяброў, на людзей, з которыми сустракаюся. Но адначасова во мне ёсць прастора на нейкія такія вось прагненні, дзе гэтых людзей уже не магу ўспрымаць у якасці толькі асобу, дзе яны зводзяцца да нейкіх прапорцый, да спосабу ацэнкі выключна цялеснай і так далей. Это уже як бы з сабой не вельмі годзіцца. І зразумела, што паколькі цела мае кожны, люксурыя кожнага з нас так ці іначай пастаянна правакуе. Прычым робіць гэта заўсёды, калі мы самі, калі мы закрытыя, калі ніхто не бачыць, калі ёсць магчымасць, напрыклад, разняволіцца адначасова, калі мы замучаныя найчасцей. Калі чалавек траціць чуйнасць. І вось тут пачынаецца такое, што хтосьці дае волю думкам, пачынаецца такое, што хтосьці там не на той бок віртуальнай эмоцыі заходзіць, да? Вось нешта не тое там глядзіць, ці пачынаецца праблема ў тым, што чалавек проста сябе ловіць на тым, што нейкія не тыя прагненні ва мне з'яўляюцца. Як з гэтым грахом змагацца? Першая рэч, кажуць айцы касцёла, гэта тое, што гэта грэх дзіця неўмеркаванасці. І калі мы гаворым пра неўмеркаванасць, мінулы раз мы казалі пра гэты шалёны страўнік, пра гастрэмаргію, гаворка не толькі ў тым, каб не есці шмат, хаця пасціць варта, да? Пост закаляе нашу волю. Воля ў нас адна для ўсяго, для ўсіх грахоў, для ўсіх добрых учынкаў у нас адна воля. І калі не атрымаецца волю ў нейкай сферы адной закаліць, можна ў іншай спрабаваць, да? Пост вельмі прыдатны на гэта. Але неўмеркаванасць, напрыклад, у інфармацыі. Неўмеркаванасць у адпачынку. Ёсць вельмі класная гісторыя в святым пісанні пра Давіда, які так ці іначай быў падатны на эту люксурыю. Ён любіў, калі яго любілі. Ён любіў, калі яго заўважалі. А таксама ён па жыцці меў нейкую такую звышздольнасць, што яго заўсёды неяк так пазітыўна ўспрымалі Давіда. Рэдка хто яго там... Бывалі людзі, што яго не любілі, там, як Саул, напрыклад, там, ці Авсалом, яго сына, але так пераважна Давіда вельмі любілі ўсе, хто яго бачыў. І аднойчы Давід, будучы каралём, як піша аўтар вось гэтай кнігі Бібліі, калі ўсе каралі збіраліся на нейкія вайсковыя справы, застаўся дома. То бок разняволіўся Давід. Паляніўся Давід трошкі. Даў сабе вольніцу. І убачыў тады з балкона, як купаецца Батшеба. Запрагнуў Батшеба, ну і далей вы ведаеце, чым скончылася. Скончылася смерцю яе мужа, скончылася тым, што Батшеба нарадзіла дзіця ад Давіда і так далей. І вось гэта момант такі, который паказвае, як гэта працуе. Калі я сабе дам трошкі ляноты, калі я сабе дам трошкі неўмеркаванасці, то можа скончыцца таксама гэтай люксурыі, можа скончыцца нячыстасцю, можа скончыцца распустай. І калі гаворка ідзе пра тое, як змагацца далей, то, па-першае, кажуць айцы касцёл, гэта праца. Гэта праца. Калі ты працуеш, то гэта так, як бы ты шчытом прыкрываў сябе ад нападак вось гэтага граху. Другая рэч, гэта спадзеў на Божую міласэрнасць, гэта давер да Бога, памяць пра грэх, памяць пра мінулае не толькі ў ключе таго, што які я быў дрэнны, ніколі больш. У ключе таго, што, Пане Божа, ты можаш мяне ачысціць. Сэрца чыстае стварыў во мне Божа, кажа Псалм. Ён не кажа, я зараз
паднатужуся, сціснуся і ствару сабе чыстае сэрца. Не, сэрца во мне, сэрца глыбіня моя, з якой нараджаюцца ўчынкі, а ці касцёл карці это грэх, не нараджаецца з цела, нараджаецца сэрца, нашых паганенняў, знутры нас. І гэта просьба, каб сэрца наше стало чыстым. В сэнсе, каб нашае нутро, каб наше самае глыбіннае, што ў нас, вот этот фундамент наш чалавечы, стаў такім, якім Бог яго хацеў. Без прымесю эгоізму, без прымесю нейкіх такіх нашых адрухаў жывёльных і так далей. І калі гаварыць пра яшчэ адзін спосаб барацьбы з гэтым грахом, парадаксальна, это малітва. Малітва дапамагае ў розных сітуацыях. Але калі айцы касцёла, айцы пустыні кажуць, калі ця это грэх нападае, калі розныя думкі прыходзяць, то маліся просто малітву Хізыхізму. Езу Христа, сыне Давіда, змілуйся надо мной грэшніка. Езу, змілуйся надо мной. Памятаеце, што я казаў про тое, што з Батшэбы нарадзілася дзіця? Не толькі адно. Менавіта з Батшэбы нарадзіўся таксама Саламон. Той кароль, который пасля будзе працягваць справу Давіда, той кароль, который збудуе пасля святыню, і той кароль, который гэтым жа грахом заграшыць і знішчыць Ізраіль, таму што праз грэх шмат жонства, вось этой пэўнай такой вось, не ведаеце, была ў яго распуста, там хутчэй была практыка такая паказаць, чым які маладзец, колькі гарэм вялікі ў Саламона, прыйшло ў яго жыццё таксама і язычніцтва. І цікава, што у Бібліі язычніцтва вельмі часта параўноўвалася менавіта да нячыстасці, да нявернасці цужанскай. Так як Бог адзіны выбранец свайго народу, народ заўсёды яна, Бог заўсёды ён, бо ён ініцыюе, так як у той культуры мужчына ініцыюе адносіны. І Бог выходзіць першы, калі народ яму няверны, калі яго абранніца яму няверная, Бог этой абранніцы не адкідае, яе шукае. І вось на гэтай метафоры Бог гэта ён, яна гэта яго народ, і кожны з нас, ён заўсёды верны, яна неверная найчасцей. Побудавана палова старого запавету. Яна вельмі класна ілюструе то, што з намі адбываецца. І калі я казаў пра спадзеў на Божую міласэрнасць, то Біблія заканчваецца тым, што там адбываецца вяселле яго і яе. Ён гэта Бог, яна гэта касцёл. Касцёл чысты, касцёл без плямы граху, такі, які Бог яго хоча. І самае цікавае, што касцёл сам па сабе такім не стаў. Зразумела, што былі нейкія там выпрабаванні, которые яго ачысцілі, але касцёл стаў такім, дзякуючы Божай ласцы. Таму гэта таксама важны момант у барацьбе з люксурыяй. Не паддавацца ёй, але калі ўжо нават і часта паддаемся, калі бывае такое, што цяжка за тым грахом змагацца, што ён влазіць праз розныя шчаліны нашай жыццё, спадзявацца на то, што Бог ласкай сваёй здзейсніць перамену нашага сэрца, ачысціць наше сэрца. Няхай благословіць нас Бог Сімаў, Айцец і Сын і Дух Святы. Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.